Вітаю спадарства. Мяне завуць Воля Броман. Гэта рубрыка на канале Аба літаратура і кава, рубрыка, у якой мы сустракаемся з беларускімі пісьменнікамі, паэтамі, літаратарамі і размаўляем. І сёння у нас у віртуальных гасцях Алесь Плотка, беларускі перакладнік, паэт, пісьменнік, музыка. І Алесь нам яшчэ шмат раскажа, чым ён зараз займаецца. Вітаю, спадар Алесь. Прывітанне, дарагія беларусы. Hello. Так, Алесь, вось у нас такое на разагрэў заўсёды пытанне. Рубрика называецца літаратура і кава. Ну, кава, тому што ABA там на канцэ, як наша арганізацыя называецца. Але мы пытаемся, вы што больш любіце, гарбату ці каву? Ці не тое, не тое? Блін, напэўна, каву. Напэўна, каву. Вось. Такі вельмі амерыканскі, напэўна, адказ. І я, вот, да, з гарбатай, з чаем я спрабую сябе прывучыць. Ну, люблю і тое, больш каву, але больш задавальнення і больш, як сказаць, в рытуалізацыі. Як я з кайфам магу выпіць каву ці гарбату, чай, то я вот з кавай у мяне больш наладжаны працэс. Вось, а з гарбатай я вучуся. Ну, гэта, блін, іншая філасофія, канешне. У тым сэнсе, да, цікава ведаць там такіх людзей, я не ведаю, як Макс Шур, напрыклад. Это вот з маіх знаёмцаў. Ну, гэта для мяне праваднік у свет. Чай, ён будзе больш казаць чай, таму што для яго, як чалавека ўсходняга, гэта ўсё акурат пра тое, што па-кітайску чай называецца, а гарбата гэта тыпу ўсе зёлкі, ведаеце, это класічная размова пра гарбату ці чай. То вот тут, напэўна, я б казаў пра чай, з ім цікава. Ну і гэта багата ў чым пра працэс. Вось, мы розныя п'ем чаі. Я люблю просто зелёны. Максим Александрович любит такие зеленые, такие дурные сенчи розные, японские, совсем холодные. Это такие человек, знаете, как есть вот люди, которые крафтом занимаются, пивом, и у них там все про это. В так ось і такі чайманы, яны так само, може, троху, не знаю, нездоровые некие люди, дайте мне градусник, человек сидит, чакае, там 67 градусов, как стало, а для меня это холодно. Вось, але просто зеленый жасминовый чаёк, такі усходні, магу таксама, ось сёння піў акурат больш, дарэчы, ну ці нароўна, да, што дзіўна. Ось, Мікіта, ты не дапрацаваў, да нас у госці прыходзіў Макс Шур таксама, і мы не спыталі ў яго, якую ён гарбату любіць. Ён бы нам яшчэ на гадзіну расказваў бы пра гарбатку. Ну да, ну, калі вы пропустили, да, то я могу вам сказать, что все публичные коммуникации Макса Шура, это все неправда, особливо в Фейсбуку, он абсолютно інший человек, или запиша, это просто два розные сусветы. Вось, так, можем мы все такие, не знаю. Але чай попить зим, вот это, я всем рекомендую, коли вы нечто не любите в Шуры, пейте зим чайку, и вы зразумеете, что это просто две розные особы. Так, спадар Максим, калі вы раптам паглядзіце гэтую гутарку, прыязджайце ў Амерыку, будзем піць чай, гарбату і каву, і мы вас радыя бачыць. Мы гэта казалі на мінулы раз. Так, у нас Мікіта трымае руку. Давай пытанне. Ну да, на такое троху характарыстычнае пытанне. Ось. Алесь, ты ў Варшаве жывеш? Ці знайшоў ты ўжо нейкую любімую кавярню ў Варшаве? Любимую кавярню, да. Дзякуй, з вами так... Чым яна тебе западаецца, і што за гэта? Да, з вами так прыемна, што простае пытанне, не трэба вот гэтых вялікіх філасофстваванняў, і гэта сустрэча пра жыццё. Калі кавярня, калі мы ў русле кавы знаходзімся, да, то для мяне гэта проста. Я жыву на Празе варшаўскай, і на Празе есть только одна прыстойная такая кавярня, называется «Процесс Кавкі». Там, ну, Кавка і гульня словаў, Кавка і, ну, Кавка-пісьменнік. Вось она таки называется, не праз W, да, праз F, просто з Кавкі, вельмі добрая кавярня, вось реально пра каву. Прага, тому што раёнчык такі філасофскі, ну, ён дуже дэманізаваны, як Бруклін в Нью-Йорку, ось, таму што, да, я сустракаў жыцці людзей, якія з Манхэттана баяліся ездзіць в Бруклін, вот, з Прагай тое самае, але ёсць прыстойнае месцы, вось. Ці пра каву было пытанне, ці больш шырокае пра нейкія заклады? Такие кулинарно-харчовые. Не, это просто про кавярню, как бы тебе падабаецца атмасфера ў гэтым плане. Ну, гэта просто мой раён, і гэта тое, што моя такая basic coffee station.
Для мяне так. Вось, ну, багата розных месцаў. Ну, і там круто, яна просто ў куце стаіць, хацеў сказаць, там такім клінам ёсць пляцоўка, Ну, садзік конечно, такі. я там был, я там ведаю, ну, классно. Да, ну я людзям, да, хто не Ага. быў, расказваю, там яшчэ проста вельмі такі выспачка зелені, таму што у Празе трошку мне не хватае дрэваў, яна все-таки заводская такая цэглавая, і там гэта такі аазіс, бо там вот ёсць можна ў дрэвах пасядзець. Вось гэтага Празе, конечно, трошку не хапае, таму яшчэ яна мне такая дарагая, бо там ты як бы на прыродзе у горадзе такі сад, невялічкі сад. Вось. Да, сябры, мы зараз перайдзем на дранікі, дзе якія смачныя, і потым пасварымся з мукой ці без. Клас. Мы пачалі пра жыццё ў Варшаве. Ці можаце вы расказаць, чым вы ўвогуле зараз займаецеся? Таму што апошняга з таго, што я сачыла, это у вас вось быў тур з Александром Чарнукам, прэзентацыя кнігі «Свінні». А ці што адбываецца зараз вось пасля гэтага? Што новенька? Ну, калі вы пра творчасць, Прабачце, што- а можна яшчэ шырэй нават расказаць пра сябе, таму што Мгм. мы людзі не тутэйшыя, далёкія, і вот можа пра тое, што цяпер, і крышку пра тое, што было. Добра, Ну, пра дзякую. сябе, пра У сябе. вас вот это голос з Канады, вы не актор Купалаўскага тэатру, у вас так пастаўлены голос Не, прафесійна. Не, не, але не, вот. не. Я, прабачце, не Ах. магу ўключыць камеру. Не, мне все роўна, я хацеў. Тым больш фокусавання на вашым акторскім голасе. Я просто не Прабачце, ведаю, Воля, які што актор. перабіў. Пра Чарнуху. Да, я чаго пачаў казаць, што з вами такая незмушаная размова. З Чарнуха было добра, і мне зручна бачыць не пра сябе казаць, таму пра сяброў. Але просто звычайна людзі задаюць, бывае літаратарам пытанні такія вообще глобальнага маштаба любяць. І мне вот як паэту з Чарнухам зручна было ехаць в тур, тому што ён празаік, а празаікі ж тыпу ўсё ведаюць. І это в малазе яго калі дашло да пытання, ну дык што, Александр, а ўжо час прадаваць нам маёмасць у Беларусі ці не? Думаю, блин, адкуль ён ведае? Чалавек просто кніжку напісаў, ну там хорошую, я яе пераклаў, тыпу, вы думаеце, што ну пісьменнік это ён мае все ведаць, таму мне з ім было зручна, бо я там сабе в іміджы блазнаватага паэта могу чытаць вершы, жартаваць ці сумаваць, а сур'ёзныя пытанні, вот ідзіце да празаіка, ёсць Чарнуха, ён все скажа про сябе і про Варшаву, чым я займаюся. Варшаву я пераехаў, тому што ў мяне была стыпендыя упершыню в жыцці, некая сур'ёзная нарэшце. Да, ёсць такая праграма Гауде Палонія, гэта хедлайнерская для Польши праграма падтрымкі творчых людзей. Ну, это вельмі вялікая праграма, даюць паўгады жыцця. Такіх праграмаў вельмі мала, гэта звычайны месяц-два. І ну я так сабе пастанаўліваў, што да, гэта апошні шанец нейкую рэзідэнцыю так зганяць, таму што потым трэба зноў не вяртацца да жыцця, да зарабляння грошай. Гэта непроста насамрэч. Вось я перакладаў п'есу нашага Владзіслава Сыракомлі, Каспар Карлінскі. Вось пераклаў, яна ўжо ў прынцыпе адрэдагаваная, ўжо памянутым раней Максімам Александровичам, дарагім маім шчуром. Вось праца была гэта зробленая. Фу. Ну, я ніколі зноў бліжэйшы яшчэ год 20 я не буду паэмы 19 стагоддзя перакладаць. Я з Гомеля, я даволі просты чалавек. Звычайны такі постмадэрністычны, трохі пажыўшы пацан. Гэта было вельмі цікавым досведам для мяне. Насамрэч, ну, трэба ставіць сабе задачы на выраст, спрабаваць і папрацаваць з класікай было цікава, але было вельмі складана. Шчыра скажу, бо гэта не зусім маё поле, можа быць, калісьці я бы і паўтарыў гэты досвед. Працей, да, шчыра дзячу Міністэрству культуры Польшы. Ну і вось сюды я пераехаў, і ввогуле, да, вся гэта Варшава стала месцам нейкіх вялікіх проста ўнутраных зменаў. Пра сябе было пытанне. Нарадзіўся я ў горадзе Гомель. Вось, жыў я в горадзе Мінску. Вось, зараз я у Польшы, калі каротка сказаць, это 4-я краіна моя за 6 год. Я жыў у Чэхіі, Украіне, Літве, цяпер я тут. Шчыра скажу, што я трошку стаміўся. І я, звычайна,
как-то нормально было, але на 4-й краіне за 6 год я зразумеў, што стаміўся. У вас усіх розны досвід эміграцыі. Ну і багато всього наклалася на гэты 20-й і 22-й год, і Украіна, і выезды. Калі казаць пра творчасць, як усе в пубертаце, я пачаў крэмзаць нейкія вершыкі. Вось просто здаровыя людзі, яны потым жывуць нармальнае жыццё, а некаторыя застаюцца тут. Свой это пубертат разганяюць на ўсё жыццё. Я выдаў 3 кніжкі сваіх вершаў і 3 кніжкі перакладныя. Адна з них вершаваная, гэта кніжка украінскага, гэта пісьменніка Юрка Іздрыка, вельмі любімага, і 2 перакладныя кнігі празаічныя. Адна з украінскай мовы Івана Семісюка «Прыгоды Павіяна Томаса», і другая кніга Александра Чарнухі «Свінні». Ну, пра яго дакладна, я думаю, ведаеце. Вось, моя кніжка, вось тут она акурат у чаціку ўзнікла. Апошняя, гэта спалучэнне з фотаздымкамі маіх нешматлікіх вершаў, якія напісаліся у 20-22 годзе пра Беларусь і пра Украіну. Уласна, асабліва зараз я багата не пішу, здараюцца гэтыя вершы рэдка. Ну, але колькасць не з'яўляецца ж майлстоунам. Караці, зараз вялікая пауза, нешта робіцца, в гэтым сэнсе пераклады акурат добра дазваляюць. Зараз я не знаю, дзе я зараз і што са мной. Але нешта будзе, гэта звычайна, ведаеце, ну, такія творчыя цыклы, як можа у ўсіх нас у жыцці, чым мы займаемся, все даволі цыклічна адбываецца. Вось творчасцю прыкладна так, як у Вільні Владимир Прокопович Некляев сказаў грымёрцы, што от я кнігу празаічную пішу, і гэта як запой, а потым з яго трэба выйти. У цябе перыяд, калі, ну, пустэчы такой нейкай нездаровага, да, адхадніка. Ну, вось, прыкладна тое самае была гэтая кніжка, і кніжка Чарнухі пакуль больш засяроджана, можа, на музычным праекце, ну, бо там троху прасцей, творчых сілаў зараз мала. Трэба троху сфокусавацца на сабе, шчыра кажучы, прызываю свой нейкі асабісты крызіс ідэнтычнасці, займаюся ім і хачу вот позаймацца сабой, шчыра скажу. Да, такая у нас пошла размова. Ну, але мы ж все гэта пражываем, да. Там пра пытанне, дзе, што, это вось у Варшаве ў пошуках сябе. Таму дзякую, што нагадалі мне, да, што я паэт. Ну, так часам ты хочаш занурыцца, а жыццё само сябе знаходзіць. Напісалі людзі, давай, наступны выходны будзе дзень Гомеля ў Варшаве. Вот, будзем чытаць вершы з маім калегам, з якім, уласна, гурце Сош, які грае на бас-гітары, ён як паэт, ён рускамоўны. Вось, бярем нейкі сет, панастальгіруем. Ужо другі дзень Гомеля ў Варшаве адбываецца. Вось, і там, конечно, каменты нейкія. Чаму дзень Гомеля, а дзе дзень Мінска? Такі, ну, типа, возьмите і зрабіце, я не знаю, просто это гомельская локальная ідэнтычнасць, і лёгкія гомельскія панты, яны нікуды не дзюцца, гэта важная частка ідэнтычнасці. Да, Мікіта. А можна даваць больше пра дзень Гомеля? Як вы арганізавалі, як бы, увогуле, дзе вы гэту інфармацыю распаўсюджваеце, дзе гэта адбываецца? Просто я нічога не чуў, такой цікавы івент. Окей. Ну, ён адбываецца на базе бара «Карма» у мінулым годзе. Ну, мы-то просто выступалі, там не суперзручна выступаць, але мы пагадзіліся. Просто было, ну, гомельскае такое землячество, як мы гэта называем, сабраліся гомельскія, такія, трэба, ну, нешта зрабіць, і мы ўжо просто, ну, мы не быў асноўнай сілай, але мы там все далучаліся па запросе, што зрабіць трэба. Я прыязджаў тады з Вільні, акурат, бо я быў у Літве, а хлопцы тут. Ну і вось зараз другі год запар, ёсць, ну, Глеб просто, гаспадар «Кармы», ён родам з Гомеля, у яго ёсць месца. Яны вельмі смешнай манеры там рабілі абвестку, дарэчы, на канале 36,6 Варшава, дарэчы, было цікава, да, вот, што вам не бачна, цікава. Ну, я пра камунікацыйныя шляхі, як дзе надо дапамагчы людзям больш. Яны там смешнай манеры, а бар «Карма» знаходіцца пад мастом. Там такая вялікая эстакада, бо такія масты, як типу як в Арокці, ці што, знаеце, і в калонах. Ну, я расказваю всім, хто не як Мікіта не звязаны з Варшавай.
И там была смешная такая беска про то, что другі год запад под мостом, там гомельские мигранты, вось, згаладневшие без соли и гречки будуць святкаваць дзень Гомеля. Гэта забаўны такі фармат. Ясна, што все людзі, якія яго робяць, афіцыёзныя дні Гомеля ненавідзелі. Да? Это все для нас абсалютна з іншага боку, ну гэта, да, гэта такая усталяваўшаяся фігура маскультавая в мозгах. У нас на всіх ёсць соцсеткі рэаліі, з якой там мы не згодныя. Ну окей, можна рабіць нармальны дзень Гомеля, як от мы сабе самі можам. Ну хай будзе такая форма, чаму б і не. Чаму б і не. Вось, карацей, для Мікіты гэта будзе в суботу, бары Карма, я шукаю інфу, можа скіну, ну, вечар, бар Карма, і калі каротка, нейкі маркет, нейкі, ну, просто прыходзяць людзі з гомельскай прапіскай, не знаю, вот, так сабе, так сабе рэклама, але... Это файны івент, тому што заўсёды чуеш, што ўсе там з Менску, і ты думаеш, я, дарэчы, сябры ж пахвалюся. Бачыце, я як адчувала, у мяне цішотка Гомель пра піару таксама за бясплатна, ніхто не прасіў, гэта робіць наш амерыканска-беларускі брэнд, гэта две беларускі, якія жывуць у США, і вось яны такія робяць цішоткі, я скіну спасылку, хто хоча, заказвайце сваім горадам. Надрукуюць любую, якую назву горада захочаце. Таксама яшчэ хацела трохі вярнуцца, так спадар Юрась сарамліва там задаў пытанне, ось Алесь не ведае, я пазнаёмлю Юрась Шамецька, гэта ён таксама паэт, канадска-беларускі паэт, ён піша цудоўныя вершы, я чытала, і ён таксама у іх у Канадзе ёсць цудоўны кніжны клуб, і яны вядуць гутаркі там і запрашаюць таксама пісьменнікаў, таму вось. Таму, можа, спадара Юрась... Дзякуй, што падказалі, так. Прафесійны голас паэта. Вось буду цяпер двух ведаць канадскіх. Дзякуй, Оля, што прадставіла мяне. Дзякуй, вялікі. Мы так только з Феліксам Аксёнцевым трошку перапісваемся, у нас завязалася такая Facebook гутарка і абмен кніжкамі. Вось цяпер буду ўжо двух беларускіх паэтаў у Канадзе ведаць. Гэта... А можна больш вось пра музычную, таму што я ведала вас вось як паэта, там вось як перакладніка свінняў, а вось пра музыку, ну як бы таксама ведала, але не зашмат. Ці можаце вось пра гэты свой праект расказаць, і ці займаецеся вы музыкай у міграцыі? Ну так, уласна, мой асноўны музычны праект, гурт называецца СОЖ, можа быць, да, смешна, багата пра лакальны патрыятызм, але гэта важная штука з нашай ідэнтыфікацыі. Мы граем такі электра-пост-панк, а я там даваў спасылку. Можа, вы бачылі, у нас анімаваных некалькі было добрых кліпаў, сапраўды добрай анімацыяй. Ну, не вельмі мы багата выпускаем песняў, але выпускаем. Ну, зноў была праблема тэхнічная ў тым, што я быў у Вільні, а хлопцы тут. Цяпер мы больш і больш гэтым хочацца займацца. І так за апошніх гадоў 12 ёсць горы розных праектаў. Я багата чытаў вершы проста з электроннай музыкай, з такі алдовы беларускі діджэй Влад Губін, Fat Not Dead. Былі розныя калабарацыі. Ну, самае важнае для мяне, хіба што з Алесем Ясінскім, пражскім музыкам, мы записывалі альбом супольны, там больш такіх дэкламацый з яго акардыёнам. Ну, в цэлым музыка была ўсё жыццё, просто з больш такіх нефармальскіх праектаў гомельскіх. Яна прыйшла да троху болей, ну, не знаю, сур'ёзных, мне хочацца верыць, рэфлексій. І мы сабраліся калісьці акурат весну 20-го года у Гомелі на кухні. Да, таму што, ну, прыязджаеш на радзіму, і калі яшчэ это было больш-менш магчыма, прыязджаеш на кухні да сяброў, і мы там сабраліся, як называюць, старыя гомельскія нефармалы, якія выйшлі там на другое кола свайго жыцця і ўжо не будуць граць ту музыку, якую гралі зусім в пубертаце і в юнацтве. Ну, і вось сталі граць такі электрапостпанк. Вось хожу займацца вакалам да Галіны Казіміроўскай, нашай вядомай дырыгенткі і культурнай дзеячкі. Вось мне цікава больш спяваць, чым дэкламаваць. Напэўна, гэта такая вялікая мэта. Ну, вось. Ну, і хочацца засяродзіцца на гэтым праекце больш за ўсё астатняе, таму што годы ідуць, сілаў не так багата.
ну, і часу, і всього. Тому, да, сачыце за навінамі, пішам зараз сінгл, Ерос і Танатас. Вось таксама тэкст яшчэ з 20-го, в прынцыпе, года. Ну, гэта цікава была канцоўка вашага пытання, таму што, да, не зусім ясна гэта гурты, якія павыязджалі хаця б са сваёй аўдыторыяй, ну, Вольскі, Джей Морс, это ясна. Вось вельмі цікавая сітуацыя для нейкіх гуртоў, якія, ну, збіраюцца, ці это адбываецца цяпер ужо толькі в эміграцыі. Вось, як збіраць людзей, каму гэта цікава, вельмі цікавы такі метад існавання, але зараз задача больш браць канцэрты, мы гэтым займаемся, нам трэба, таму што мы в музыцы давно, але гурт мы маладыя, вось на гэтым засяроджваемся. Вось, пішуць пачытаць нешта са сваіх вершаў. Я, напэўна, пачытаю тады некалькі вершаў з гэтай кніжкі, што выйшла, апошняя, дзесь не апошняя. Вось, кніга называецца «Bloodlands. Беларусь. Украіна. 2022». Як ясна па назве, яна рэферуе да працы Тімаці Снайдера, да крывавых земляў. І такая назва, яна складаецца з двух частак. Першая пра Украіну, першая пра Беларусь 2020, а другая пра Украіну 2022. Давайте я прачытаю верш уступны, а потым па аднаму з адной часткі, і мы потым правядзем ітерацыю, гэта добра ці гэта недобра. Вось, і ў кніжцы ёсць прадмова, якая аб'ядноўвае нейкім чынам дзве краіны. Верш прысвечаны, называецца «Брэсту і яго палеглым пабрацімам». Дзе будзе стаяць твой помнік, а можа, нідзе, калі будзе вольным твой народ, а можа, ніколі. Месца для гэтых развагаў зусім не там, дзе ноч прагрызае дзень. Такімі рэфлексіямі не займаюцца у спякотным чэрвеньскім полі. Вылавіць героя на інтэрв'ю было вельмі складанай задачай. Крывавы саспенс у звычайнай фразе з медыйнай падводкі. Што ж, жыццё поўнае выклікаў, хтанічны сарказм, як нагода яшчэ раз абазначыць, што кожнаму свой і выклік, і шанец, і час для харона і лодкі. Мы з Украіны, у нас беларускі пашпарт. Імёны гэтыя не дадуць спакою, ні мёртвым ім не баліць, ні жывым. Нягледзячы на выходны, яська з-пад Вільні падпіша кароткі рапорт. На нас едзе танк, адпрацаваў па ім. І там, дзякую, уласна цытуецца ў канцы апошняе слова беларускага байца з пазыўным Брэст. Калі казаць пра беларускую частку, то самым цяжкім вершам з'яўляецца верш Троіца. Троіца. Ці даходзяць, Господзе, нашыя месаджы да цябе праз VPN? Можа быць, варта паўтарыць, бо ты пачысціў гісторыю? Твой вобраз змяніўся, але хіба ж гэта варта лічыць адной з праблем? Ты проста захавай нас у зашыфраваную дырэкторыю і насі за пазухаю, заматаўшы ў сцяг, як і мы носім праўду, як ведаем вока за вока. Прыгожая вера нашая, як жоўты пясочак на белых касцях. І слова тваё не гарыць на нашых лістоўках. Твой вобраз змяніўся, Бог самазнішчэння лістоў, Бог рацыя і Бог пароль ад дамафона. Нашы іконы на сценах праяўляюцца зноў і зноў. Доўга тлумачыць, Господзе, часам не да канону. Па жодзінскім рахунку у нас няма да цябе прэтэнзій, Господзе. Рабім, што трэба, проста раптам бум, такая маза. Сам разумееш, які хлеб надзённы, такія і споведзі. Ламаецца вера, калі ламаюцца косткі таза. Дай нам толькі надзённых жгутоў і памяці нашым дзецям, хоць крыху, на астачу. Што ты скажаш тым, хто пекла ўжо прайшоў, я гэтай брахні не пабачу. Украінская частка, акрамя маіх твораў, мае ў сабе некалькі перакладаў, і, можа быць, каб трошкі выйти з
Я не ведаю просто, як гэта все ўспрымаецца в онлайне. Я просто узгадываюся свае жывыя сустрэчы і мадэлюю, што гэта все я так же сам. Вось. Там ёсць некалькі перакладаў вельмі блізкіх мне украінскіх творцаў і іх вельмі важных вершаў. І каб гэты блок на трошку не такой цёмнай ноце скончыць, ёсць верш Чарнабаеўка Славы Лявіцкага. Дзякую яму за ўсё. Слава Лявіцкі вялікі сябра беларускай культуры, вялікі прыхільнік Владзіміра Караткевіча, ды і багата каго сучаснікаў. Я яго прадстаўляю проста звычайна. Я кажу, што гэта аўтар вуліцы Владзіміра Караткевіча ў Кіеве. Вы ведаеце, у краіне у працэсе зараз дэкамунізацыя вуліц адбываецца. Слава вельмі інтэлігентны чалавек, вельмі разумны. І гэта ж афіцыйны працэс, дзе ёсць магчымасць людзям падаваць заяўкі і пісаць абгрунтаванне. Уласна, Слава пісаў абгрунтаванне пра вуліцу Караткевіча. Так як все мы ведаем, некаторыя беларускія тапонімы з новай карты Кіева і Украіны знікаюць, але некаторыя і з'яўляюцца. Я ставлюся да гэтага больш-менш спакойна. І падыход, і такія людзі, як Слава, паказваюць, што просто мы по-новому неяк будем жить далей. Спадзяюся, ўсё ж знойдуцца новыя масты, і гэтыя кантакты, гэтыя пераклады — это акурат масточкі ў гэтую будучыню. Дык вось верш там лёгкім гумарам называецца Чарнабаеўка. Пасля перамогі я завяду ходку, грудка пясчаны, бэжавы строй, а нораў таўрыйскі, а колер дрыготкі, імя Чарнабаеўка, само сабой. І спрыт, і пяшчота, як песня стральцова, адраза пакажа натуру сваю, калі пападзецца пад лапу паўднёву, прыхадзень кот, недарэка баюн. Ворагаў сілы, гатовы разбіцца, ад сонечных войскаў вядомы урон. На лоджыі мае яна пазіцыі, адсочвае ўсе ДВГ варон. Адчуе, калі пацяпленне настане, дажджы, як варожыя косткі хрусцяць, а з іх вырастаюць кусты валяр'яну, ля сходаў у сховішча, сходаў наўсцяж. Там здымалася тэма дранікаў ужо, і вот цяпер мы дашлі да коцікаў, таму што беларусы коцікі. Ёсць такі верш майго калегі, яшчэ раз дзякую Славе, бо дзякуючы гэтаму перакладу ёсць хоць адзін больш-менш весёлы верш у гэтай кніжцы, якім можна адбівацца ў цяжкія моманты, ці выходзіць з вершаў зусім непроста. Дякуем за цудоўныя вершы. Можна я ось уставлю такое пытанне? Наколькі было цяжка іх пісаць? Таму што да нас вось прыходзіў таксама Владзімір Некляеў, і ён сказаў, што яму вельмі цяжка пісаць вершы вось пра тое, што адбываецца зараз у Беларусі ці ў Украіне. Не можна. А, напрыклад, хтосьці прыходзіў, Ганна Комар, яна сказала, што наоборот гэта для яе самарэфлексія. Вось яна свой боль яна ў вершы ўкладае. А вот для вас ці цяжка было напісаць вершы пра то, што адбываецца зараз? Дарэчы, скажу, што, на маю думку, найлепшая у мастацкім сэнсе кніга пра 2020, я напісаў Сергей Прылуцкі, яна называецца «Эвридика не азіраецца». Вось я лічу, што Сергей знайшоў вельмі трапную лінзу для такога цяжкага працэсу. Вось калі б мяне пыталі, эти все кніжкі, безумоўна, важныя, гэта творы, это тое, што мне асабіста адгукваецца, прабачце, трохі стамляюся. Мне, я, напэўна, недзе пасярэдзіне. Канечне ж, трэба разумець, што Владзімір Пракопавіч і Ганна Комар прадстаўнікі вельмі розных пакаленняў, і, канечне, Некляеў шестидесятнік, яго культурны, як сказаць, код і як чалавек піша адрозніваецца ад таго, як пішуць людзі 30-40гадовыя. Гэта проста канстатацыя, Гэта проста канстатацыя, можа быць, там для Ганны мы-то все сёння больш займаемся і псіхатэрапеўтычнымі практыкамі, і разуменнем, і я, калі што, я шчыра рады, што мы да гэтага дажылі. Я думаю, гэта нам дапамагае гэта ўсё пражыць. У гэтым сэнсе паэтам можа і прасцей, таму што ты можаш, які твор Сергея Прылуцкага згадалі, зараз я напішу,
Ти можеш якби рефлекснуть, да, сапраўды, моє питання, падыход блізкі, напэўна, да Ганы. Я разумею, што мне гэта дапамагае пазбавіцца ад нейкіх рэчаў вельмі цяжкіх. Пішацца зусім не шмат, пра гэта вельмі цяжка выказвацца, вельмі цяжка. Мне таксама цяжка, да, таксама цяжка. Насамрэч, ну, нешта атрымліваецца, таму гэтых вершаў зусім небагата, насамрэч, зусім небагата, зусім небагата. Колькі змог, столькі напісаў, зноў-такі. Это ж не спаборніцтва. Але карціну я, напэўна, недзе пасярэдзіне. Паміж памянутымі вамі аўтарамі. Багана багата піша. Ну, але ў гэтым і творчы падыход часткова, да, бо называецца такім, баюся неправільна назваць стылі, яна сама акрэслівае, блізкі да дакументавання нейкіх рэчаў. Ну, зноў-такі, да, вельмі цяжка выражаць нейкія рэчы. Па-другое, ну, і тут ужо асабліва вайна гэтаму паспрыяла. Я выказаць такую літаратуразнаўчую здагадку, чаму Владзіміру Пракопавічу цяжэй, чым Ганне Комар пісаць вершы пра такія моманты, таму што все-таки з пакалення шестидесятнікаў, з людзей, які ўжо жывы класік і з класічным падыходам, да людзей вельмі метафарычных. А Ганна, напрыклад, часткова, баюся зноў неправільна акрэсліць, можа быць дакументалісткай. А калі ты пішаш у высокім вельмі жанры, то все метафоры і эпітэты, яны на тле такіх драматычных падзеяў, разумееце, ну, яны губляюцца просто таму, што ты не можаш апісваць вайну там праз прыгажосць, там чырванее, да, ведаеце, там сонца ці нешта. І вось тут вся мова, якую пішуць людзі блізкія да класікі, яна пераасэнсоўваецца. Гэта тое багата чаго адбываецца ў краіне ў творчасці, да, таму што все твои метафоры становяцца недарэчнымі на фоне рэальных праблемаў, да, рэальных смерцяў. І ты не можаш апісваць страшныя рэчы звычайнымі метафорамі пра прыгажосць вагню ці чагосьці. Не, таму што, ну, як бы тут у пэўным сэнсе, дзякуй за лінк, да, ну, словы сабе вяртаюць свой сэнс, і людзей з класічнай літаратуры, хто піша высокім стылем, ну, яны троху пазбаўляюць гэтага, можна сказаць. Я думаю, гэта моя здагадка, выключна, хай і людзі, хто прафесійны літаратуравед, гэта лепш пракаментуюць, але калі б я это аналізаваў, як зададзену вам прастору, да, для думкі, то вось такая была б моя гіпотэза. І гэта тое, чаму нешта мной змагло напісацца, як вы чуеце, гэта вершы не высокага стыля, часткова зажывання звычайных словаў. Такое пытанне, Алесю, ты казаў, што ўжо пражыў у 3 краінах замежных, так сказаць, за Беларусю. Не ведаю, колькі у якой. Як табе ў іх, вось, калі б тебе сказалі выбраць? Ты казаў, што зараз ты стаміўся, хочаш, магчыма, проста не знаю, пажыць, а ўвогуле, калі б ты там мог выбіраць? Где бы я хотел жить? Да. Пробач, Микита, я не ведаю. А ці важна вось табе как бы выбраць якую краіну, ці ўвогуле ў любой было б тебе, скажем так, добра ты змог бы знайсці сваё кола? Ну, чисто бюрократычна, думаю, што змог бы. Тут мне так здаецца, ці людзі ў гэтым чаціку даволі давно ў эміграцыі, і пасля таго, як ты першае кола псіхалагічнага разумення, як в цэлым эмігранцкае жыццё пабудавана, ты разумееш, ну, мог бы жыць у любой краіне, хоць у Японіі, ну, троху больш складаная мова, але в цэлым, ну, вось такія жыццёвыя працэсы. Вось так, такі метад трэба жыць. Ну, напэўна, да, трэба быць рэалістам. На сёння я хочу жыць. Я не ведаю, гэта пытанне пра мары ці пра рэалістычнасць, на дзе паміж небам і зямлёю. Калі заземляцца, да, то я там, дзе у моманце зараз Польша з'яўляецца для мяне аптымальнай краінай. Па шэрагу крытэрыяў гэта праўда, таму я тут. Калі мы там даходзім ужо да пытання вяртання ці не вяртання ў Беларусь, гэта для мяне заўжды супер складаная тэма, як, напэўна, для багата каго тут. Ну, тут просто такая пастка
пастка самого мыслення адбываецца. Это асабліва на паперы чытаеш, людзі даюць інтэрв'ю нейкае і кажуць, там, як это звычайна кажуць, што мы абавязкова вернемся. Я заўжды трошкі жыву па сітуацыі. Я выязджаў у 18-м годзе, маёй мэтай не было абавязкова выехаць. Ну, ёсць людзі, которым прасцей, вы всех таксама ведаеце, у каго там з другога курса універа была мэта зваліць з гэтай краіны. Ёсць такая жыццёвая філасофія, ведаю такіх людзей таксама, яны все это зрабілі. У мяне не было такой мэты, я шчыра кажу, і я ніколі я ні в адзін канец унутры сябе, бо мы все, безумоўна, тут гэтымі думкамі жывем, як мы гэта фармуем. Я сабе ніколі не ставіў задачу, тут толькі трэба з'ехаць і быць там. Як мне здаецца, было б не до конца шчырым вот это задэклараваць вялікае вяртанне. Яно таксама камусьці гэта дапамагае. Зноў, вось мяне чапляе проста ў правдзівасці гэтага выказвання, вот фраза, якую зараз я сам і скажу, што там пры пэўных умовах, напэўна, я мог бы вярнуцца. Тады проста, але да, яны часткова ж проста не ў маім кантролі. Вось у чым справа, і таму я да гэтага выказвання заўжды так і падыходжу крытычна. Бо калі ты не можаш сам гэта наладзіць, то можа быць чапляцца за гэта, бо это проста псіхалагічна не вельмі здорава. Так, вот як людзі апісваюць сітуацыі цяжкія, гэта прыклад канкрэтна там людзей з турмаў, каму больш цяжка, значна больш. Яны кажуць, што ты заўжды маеш выбраць сабе хоць нейкую там драбінку жыццёвай прасторы, якую ты можаш кантраляваць, якой рукой чысціць зубы. Вот з гэтым паттернам, мне здаецца, калі ты... Я бачу людзей просто, хто сабе доўга-доўга ставілі мэту абавязкова вярнуцца, і як іх перамолвала потым рэальнасць таго, што вярнуцца яны не могуць, гэта страшны псіхалагічны працэс, як бы сапраўды. Таму я трымаюся такой, не знаю, assessment, reality assessment as it is. Вот это я по-беларуску не скажу так добра, бо я бы так это назваў для амерыканскай аўдыторыі. Сёння так, да, хацелася б, кажучы фразу, калі будзе магчыма, да, я не ведаю, калі будзе магчыма, таму я стараюся проста сябе да гэта не прывязваць, бо гэта мне рабіць добра не будзе. Жывем тут, зараз робім, што можам, ёсць чым заняцца. І як і бесконцая ностальгія, так і бесконцая дэкларацыя чагосьці, на што ты не можаш не паўплываць, мне здаецца трошку, нездаровым. Ёсць здаровыя рэчы, вось мы тут і зараз мы можам нешта зрабіць, там, дапамагчы камусьці, сабе дапамагчы таксама. Не знаю, прабачце, калі гэта было задоўга, я імкнуся з вами просто супер шчыра дзеліцца, як вот у мяне гэтыя думкі пра простыя і ўжо не самых простыя пытанні. Вось там ёсць рука у гаспадарыні Ірыны, я бачу. Дзякуй. У мяне такое пытанне. Вось я працую перакладчыкам, але натуральна з расейскай мовы. І вось, напэўна, 2 гады таму я пабачыла, што ёсць вось гэты маркет беларускамоўнага пераклада. І вось мне вельмі хацелася паспрабаваць, і некалькі ўжо я перакладаў рабіла, валанторкай была некаторых перакладаў. І мне вось цікава, што мне вось трэба зрабіць, мне трэба нейкае партфоліо зрабіць, каб, нейкае у будучыні можа працаваць у гэтым напрамку. І як гэта выбраць любы твор і перакласці, як гэта працуе, як у вас гэта адбылося, гэты працэс? Магу вас выратаваць, падумайце, можа і не трэба займацца. Я не той, што там займацца як праца жыцця, але вось мне ёсць такі пазыў. Мне жаданне гэта рабіць. Для душы, скажем так. Гэта самая шчырая матывацыя, і я яе акурат і практыкую у сваім жыцці. Я магу расказаць пра свае пераклады. Я заўжды перакладаў рэчы, якія мне найперш хацелася перакласці, а не на якія былі там грошы нейкія дадатковыя ці ганарар.
Ну, знову-таки, ринковые, ну, бо існування, зараз ёсць пэўная мода, я б сказаў, перакладаў на беларускую мову. Это вельмі круто, я цешуся кожнай кнізе, любому перакладу, гэта добра, гэта ўсё частка, і таму я вас, канешне, даже быў такі жарт, максімальна падтрымліваю, спрабуйце, пачынайце, рабіце, і дакладна ўсё выйдзе. Жыць з гэтага цяжка, ну, сапраўды, таму што рынкавыя умовы, я не ведаю, як ж, ну, багата хто з перакладчыкаў не займаецца перакладамі, таму што можа ў жыцці проста больш зарабіць. Ну, і, в прынцыпе, это я. У тым ліку, ну, таму што проста жыць з гэтага, і ў цябе жыццёвыя такія пытанішкі, да, ўзнікаюць. Я все рабіў для душы, я перакладаў Самісюка, ну, вот, напрыклад, першая кніжка, якую я пераклаў, я просто хацеў патрэніравацца. Яна даволі простая, яна вельмі саркастычная, яна жорстка саркастычная, там багата мату, моя мама, конечно, не зразумела, але, ну, яна даволі проста напісана, і як тады малады перакладчык, я разумею ваши там перад сабой пытанні, трэба взяць нешта па сілах. Вот, то там нема чаго перакладаць, але навык штодзённы мае, ну, трэба просто прокачваць, да, ўсё працэс. Я такі пачынаў, я пераклаў гэта для душы, на в Украіне выходзіла, дзе арыгінал, там, хаця мне нешта давозілі падпольна яшчэ, у Логвіна прадавалася, людзям зайшло, цікава было. Другі, ну, пра пераклад вершаў не будзем, гэта асобная палата, там, для буйных, это іншы, вось, з прозай, ну, з чарнухам просто я хацеў яму дапамагчы, мы старыя сябры. Гэта быў цікавы твор, як бачыце, все прозе, што пераклаў, гэта гумар, бо, ну, была частка місіі, мне здаецца, у нас малавата смеху, ну, зараз-то і смяяцца цяжкавата, але літаратура такой гумарыстычнай не так багата, і калі Саша напісаў свінню, дамовіліся мы пра гэта ў 22-м годзе я рабіў, вельмі прыгожа, да. Я перад самай вайной просто паспеў пабыць Мексіцы, там як Хемінгуэй з відам гэта пачаў, потым пачалася вайна, я быў у Украіне. Ну, там была місія, мне вельмі хацелася перакласці канкрэтна гэты твор. Па-другое, тады Чарнуха акурат сам не быў гатовы перакладацца, бачыце, зараз ужо далі піша па-беларуску, вось, і добра. Але мне было гэта важна зрабіць, вот я хацеў зрабіць гэта, да, вот, мне рэзануе просто, што вы кажаце, бо ёсць погляд да некаторых рэчаў. Да, багата што можна зрабіць просто за грошы, каля чагосьці ты адмовішся. Вось гэта мне было важна зрабіць, мы зрабілі, калі каранацца тэмы поспех, ну, мы з Чарнухам, вот, да, быў зроблены гэты тур намі разам, у нас была вельмі хорошая супраца, тому што, ну, удвох весялей ездзіць, па-другое, больш цікавыя рэчы. Ну, і цэлым мы просто добра адпрацавалі ў такім, это быў праект, я бы так это называў, 23-й год. Мы, насамрэч, на гэтай кніжцы і больш-менш прыстойна зарабілі, чым просто бы заплацілі там перакладчыку, але мы ўсё рабілі самі. Ну, это звычайная, знаеце, логіка, do it yourself, і тады ты можаш там нешта, ну, прабачце, што я прыгаю з тэмы на тэму, але мы разумелі, то бок я разумеў, як зрабіць лагістыку, Саша больш разумеў, як зрабіць камунікацыю, ну, просто комфортная такая супраца, разам паехаць. Ну, і з кніжкай таксама просто было цікава. Ну, там поле мовы было просто вельмі спецыфічнае, там былі бітвы за трасянку, як правильно трасяніць, нема ж, да, слоўніка трасянкі. Вось, ну, затое там былі дарагія сэрцу рэчы можна было зрабіць з улікам таго, што ты працуеш жывым аўтарам, які яшчэ разумее мову перакладу, і мы ў беларускай версіі, мы дадавалі нейкія словы рэгіянальныя, блізкія, просто дарагія кожнаму з нас, з ім, каб яны былі там, бо яна ж не пра Беларусь, а пра нейкую краіну, якая ніяк не называецца, усе гавораць па-беларуску. Ну, карацей, калі то мой досвід, да, і мае ўсе пераклады, яны рабіліся па поклічу душы, я рабіў тое, што мне хацелася зрабіць. Сыракомля, ну, можа быць, трэба было падаваць калі заявку на Гаўде, ну, таксама трэба трошку разумець кан'юнктуру, да, я разумеў, што такі твор, як твор Сыракомлі, паэма, хутчэй будзе падтрыманая польскім міністэрствам культуры, чым нейкі яшчэ твор.
Але мне было і цікава, ну, там, зноў-такі, я не прыдумляў гэта толькі пад гэтую заяўку, таму што я пачынаў гэты пераклад 5 гадоў таму. Там нават у 18 годзе ў Менску троху чыталася гэтая п'еса, таму я магу даказаць, што я не проста валюнтарыскі шукаў, дзе мне дадуць грошы пад які праект. Але тады ў 18-м, ну, я не быў гатовы гэта перакласці цалкам. Я разумеў, што мой узровень, ну, там плюс яшчэ гэта вершы, сілабатоніка, 11-стопавік, гэты польскі тыповы. Ну, я разумею, што я не быў гатовы. І трэба было пачакаць, падвучыцца, піць чаю з Максам Шчуром. Ну, правда, это не сарказм, там я знаю, што яго тэхнічны ўзровень мовы вышэйшы за мой, мне цікава гаварыць з людзьмі, якія ведаюць больш, чым я, вучыцца ў іх, я бы свой ўзровень ацаніў, не знаю, ну, такую, может быть, 4, і мне цікава, мова — гэта працэс. Вось, ёсць значна больш грамотныя людзі за мяне, значна больш якія значна лепш валодаюць беларускай мовай. І мне цікава да іх хіліцца, навучацца ў іх. Ну, зноў, это не моя задача быць літаратуразнаўцам, да. Мне цікава рэфлексаваць рэальнасць, як ёсць, і вось і кніжкі перакладаць, якія мне падабаюцца. Это абсалютна шчырая жыццёвая пазіцыя такая. Ёсць людзі ад навукі, ну, супер, я удзячны за ўсё, я гэтым чалавекам ужо не стану дапісаць, што магу, як магу, калі адгукаецца гэта у перакладах, у вершах. Ну, дзякуй. Імкнуся да народа, карацей, да народнага. Это там, у мяне адукацыя гомельскі, я з факультэт замежных моваў, гомельскі універсітэт Францыска нашага Скарыны. З якіх моваў перакладаеце? Ну, вось з украінскай, польскай, з рускай магу. З англійскай ніколі не перакладаў, дарэчы. Ну, мне неяк было мне цікава. Ну, з блізкіх моваў не так-то і проста перакладаць, як здаецца, нават. З рускай з Чарнухам там быў іншы затык, у яго вельмі даўгія сказы гэтыя ў арыгінале, як ведаеце, у бюрократычным апараце. Там было пытанне, што з гэтым, ну, потому што весь наш канцелярыт, ён жа 100% расійскі. З гэтай кніжкай былі выклікі такія, да, не зусім чаканыя у пачатку. Тэхнічна, да, гэта лёгка перакладаць, там было з мовай разгарнуцца, гэта быў... Короче, я сабе, бачыце, я сабе чэлленджі такія выдумляю з Чарнухам, з Сыракомлем. Вось, а з больш далёкіх моваў, которые я ведаю там англійскую, неяк... Мне цікава, да, і з украінскай, і з польскай. І гэта не так проста, як здаецца, таму што яно весь час там ёсць такія месцы хібныя. Украінская как бы супер блізка, але там заўжды, напрыклад, асабліва калі гэта вершы, што там на склад менш, і гэтую праблему весь час трэба неяк рашаць. Тут ёсць нейкія пытанні, трэба рынок пашыраць. Вот, пытанне пра Бачце, а свой... можна Да. перад тым у тэму перакладаў, тому што там уже пытанне трошкі пра іншае. А вось пра Чарнуху і яго кнігу. Мы ў кніжным... До нас прыходзіў Александр Чарнуха таксама на гутарку, але мы ў кніжным клубе ЗША чыталі «Свінні» толькі вось у мінулым месяцы. І ўсіх такі, ну не ва ўсіх, а ў многіх быў, зразумела, уже Александр расказваў, што вы на яго сварыліся, што там, ой, як гэтыя канцелярыты перакладаць, гэта так цяжка. І вось калі людзі чыталі, яны сказалі, што, ну, адчуваецца, што быў пераклад з расейскай, што нейкія вось гэты доўгія абароты, і для беларускай мовы гэта не зусім натуральна, што вось, што, ну, адчуваецца нават у перакладзе, што цудоўны пераклад, але што гэта быў не арыгінал на беларускай напісаны, што у нас так не кажуць. Ну так, ну і ён у пэўным сэнсе і перадае тую карціну, якую, да, Саша хацеў паказаць, мне здаецца. Ну, ввогуле, калі ўжо не знаю, што он там Чарнуха нагаварыў, то все неправда, я буду... Ну, вось. Я шчыра кажучы, да, ну ладно, это не буду. Вось. Я бы яе трошачкі адрэдагаваў інакш, насамрэч, у беларускім выданні, але да, так мы ведаем, што гэта жывы аўтар, ён не захацеў. Я яго магу як аўтар таксама зразумець. Вось, мне здавалася, што там можна трошачкі рабіць інакш. Все роўна я задаволены вынікам, і Саша задаволены, мы задаволеныя, але да, гэта быў такі выклік. Вось. Да, там у чатике Маша пытаецца, які ваш любімы твор беларускай літаратуры, пісьменнік, які паўплываў на творчасць? Пісьменнікі, пра пісьменнікаў прасцей. Я бы сказаў так, не тэхнічна, а як людзі,
Мне дуже дапамаглі ў літаратуры ўжо памянутыя вышэй. Макс Шур, Света Курс дапамагла мне моцна. Ахроменка, Владзіслаў, мой дарагі земляк, які ўжо пайшоў ад нас. Это людзі трошку старэйшыя за мяне, якія пэўны час проста мне аказалі такую важную людскую падтрымку. Ну, як ведаеце, у любой супольнасці, не тое, што гэта нейкі коучинг ці нешта, у цябе ў жыцці да цябе з'яўляюцца людзі, ну, больш дасведчаныя, і гэта важна, калі яны могуць цябе падтрымаць нейкі метад. Ганна Северынец, в прынцыпе, там таксама. Да, таму што у нас таварыскія стасункі, гэта цікавы дыялог. Ну, гэта троху іншы ўплыв, да, ён не літаратурны, але ну, гэта таксама добра, бо гэта пра неперарыўнасць, ну, это не такі ўжо вялікі гэп, там, да, у пакаленнях, канешне, это не Нікляеў, ну, хаця вот бачыце, як эміграцыя зрабіла, у эміграцыі там Чарнуха з Нікляеў, ну, такое таварыства адбылося, Польша, вельмі цікавы працэс. Звычайна так думаеш, ну, дзе Чарнуха, дзе Нікляеў, чаму яны могуць неяк стаць таварышамі, вось забаўныя такія рэчы. Для мяне вось гэтыя людзі дапамаглі, ну, можа быць, больш людскімі нейкім супражываннем маіх працэсаў, вот, але яны, да, назаўжды са мной, напэўна, гэтых 4 людзей: Шчур, Курс, Северынец, Ахроменка, можна памянуць. Уплыў на творчасць і любімы твор, вельмі складанае пытанне, вельмі складанае для мяне пытанне. Ну, што раз, як новае. Я вельмі люблю кнігу ўспамінаў Васіля Быкова «Доўгая дарога дадому», дзе Быкаў там вельмі багата пра мараль. Ну, па-другое, там Быкаў не піша мастацкую літаратуру. Мне гэта цікава, я просто вельмі люблю нон-фікшн, шчыра вам скажу. Так, творамі. Ну, з класікі гэта Караткевіч, сучаснікаў цяжэй казаць, багата асабістай лінзы, я б спыніўся на тых людзях, каго назваў, як на старшых калегах, скажем так. Напэўна, кагосьці я забываю, нешта важнае. Не магу згадаць. Напэўна, не магу. І там, да, самае складанае пытанне пра напісаны менавіта вамі улюблёны верш. Это мне просто рэжаце без ножа. То як вызначыць, які твой верш самы улюбёны? Дайце падумаць. Ну, разумееце, да, просто кожны дзень, кожную частку жыцця ты мог бы даць некалькі дзесяткаў адказаў на гэтае пытанне пра аўтара. Менавіта, магчыма, не самы улюблёны, але верш, які вот, ну, менавіта ваш верш. Вот вы хотели б сябе прадставіць, і вам сказали, вот прочитайте один верш. Там на дне маёй душы ляжыць люстра. Падымі яго, прашу, асцярожна. Всё жыццё я піў абсент з музай. Гэта класна, толькі зможа не кожны. Там на дне маёй душы ляжыць голка, падымі яе блісні дыяментам і набі сабе імя адно толькі, каб з'яднацца нарэшце са светам. Там на дне маёй душы ляжыць праўда, не чапай яе, павер, горай будзе. Лясні люстрам па мокрым асфальце, па скепках ідзі, бо дзе людзі. Там на дне маёй душы ляжыць голка, абкрываўлена рэальнай натурай. Не балюча, толькі троху няёмка ведаць праўду, што носіш пад скурай. Да. Дзякуй вялікі. Вось, ёсць такі верш. Я, можа быць, скіну вам ці Вользе. Я вельмі прикольна спявае чэшскі гурт, дзе грае Александр Ісінскі, наш даволі вядомы акардэаніст пражскі.
гурт з Івою Марішовою, і яны співаюць гэты тэкст. Мне багата чаго спяваецца, але ёсць вось рэчы, якія мне супер дарагія, як і навучыць. Я не ведаю, чаму я прачытаў гэты верш. Мне трэба падумаць. Ну, можа быць, калі у нас тут такі высокі суд, і Бог, і амерыканская эміграцыя, то да, напэўна, гэты верш. Ён такі шчыры, як вся наша размова. Не ведаю, як з вами звычайна размаўляюць вашы госці. Але мне прыемна абсолютно шчыра з вами паговорыць на простыя і складаныя тэмы без того, каб прыдумляць высокія эмісійныя рэчы, казаць высокія словы. Гэта складаны верш, гэта пра то, як не проста быць чалавекам мной. Неяк так, дзякую, што задалі такое сур'ёзнае глыбокае пытанне. Дякую вялікі. У нас звычайна так і праходзіць утульна, па-свойску, як бы і пазнаёміцца і з творчасцю, і каб вы пабачылі, што нават на другім паўшары ёсць людзі, якія ведаюць вас і ці хочуць даведацца і любяць Беларусь і беларушчыну. То бок, ну, гэта і мэта гэтых гутарак усіх і сустрэч ёсць. Дзякуй вялікі, што вы ўсё гэта робіце. Спадзяюся, калісьці зноў бы даехаў. Бываў у Штатах я розных месцах, трошку розныя гады, не так часта. Моя вялікая з маім першым падарожжам, вялікім такім, далей за Добруш, была паездка адразу ў Штату, я чарнобыльскі дзіцёнак. Вот, і я лётаў в Сан-Франциско в 95-м годзе. Не, ну, work and travel, таксама я быў в Нью-Йорку, правда, і на круізных лайнерах працаваў, але сам першы раз я быў вельмі малы. Да, это был Сан-Франциско. Тады лётаў самалёт Москва-Сан-Франциско праз паўночны полюс, нам давалі грамату белага медведзя. Было вельмі цікава было. Дзякую, што мы разам, дзякую, што такія сустрэчы праходзяць. Мы ж сочым зараз такі інфармацыйны такі свет, што я хацеў сказаць. Сёння такая глыбока рэфлексіўная размова у нас. Мне тады ў 95-м годзе Амерыка дала найбольш, напэўна, таго, што я глядзеў, як у амерыканскім грамадстве пабудаваная культура шлюбных разводаў, да, і там камунікацыя вакол дзяцей, як все дзеці постсавецкія, чыі бацькі разводзіліся, у нас гэта все было, мне здаецца, слаба пракамунікавана ў грамадстве. А там ты прыязджаеш, тут степ-фаза, нейкія гасцевыя гэта рэчы. Я думаю, што ўскосна, калі мы неяк заварочваем, ну, просто пра Амерыку, я хацеў неяк выказаць алаверды Злучаным Штатам, як моя гісторыя за Штатамі пачалася, нейкіх любых камунікацый, гэта была вельмі асабістая, карацей, такая рэч. Вось, мне было цікава паглядзець на гэта грамадства тады, калі я быў дзіцёнкам, які пражываў свае нейкія непростыя часы таксама. Вось, ну, такая байка, карацей. Якое ваше любимае месца ў Гомелі? Вось, калі б зараз хацелася пайсці і пасядзець там трошкі, што б гэта было за месца? Я б за рэчку пайшоў, там за рэчкай, калі вы гэта ведаеце, так разумею. Месца якое наша нефармальная туса называла Бабрабор, это такія азёры за рэчкай. Там вельмі спакойна, утульна. Яно не такое, як звычайны гарадскі пляж, самі разумееце, пра што я даволі дзікаватая. Вельмі багата такой утульнасці, ціхай утульнасці. А можа, ёсць верш пра Гомель? Та і это як гразі такого добра. Апошні гомельскі эсэр. Ён даволі хуліганскі, і вось такім. Ну, такі ж непрычэсаны, як наше жыццё. Я піў з Палутай Бадуновай пад мокрым белецкім мастом. Мы выпівалі так кайфова з цагельні Сэм і сожскі гром. Быў саундтрэкам безыменным мой родны кут, любімы трэк, вось мы ўдваіх, нібы з камення, між баязліўцаў і калек. Над роўнядзю маўчання сожа, у нас пульс адзін намер,
ні жить, ані сканаць не можа. Радзіма, бо жыве СР. Жывуць юнацкія надзеі, раён жыве, і роў жыве. Бамбічнасць наша не старэе, жандары ведаюць яе. Няма каму чаго даказваць, бо мы стварылі БНР. Все шыльды ваши назвы не так і важныя цяпер. Ад Радашковічаў на захад нам шчыра пофіг ваш салют, бо мы стварылі ваше заўтра касцьмі тамашаў і палут. Кругамі па вадзе не згіне, драпежны міл сэрцу звер. Нічого нікому не павінен, апошні гомельскі СР. Я п'ю з палутай Бадуновай пад мокрым белецкім мастом, і з веку ў век я п'ю па новай, адвечны гомельскі фантом. В этом есть троху хулиганства, и може сьогодні, ну, видите, есть там як про драніки, мука і бес, есть эта частка спрэчкі, хто больш БНР зрабіў, левыя ці правыя. Вось, і гэта з часу большай романтызацыі левых. Ну, але у нас было, ну, мы ж чырвоная Данія, насамрэч, мы ж, калі ведаеце пра Прышепова і пра Данію, мы даволі сацыялістычныя людзі, калі нармальна рабіць, мы хацелі б жыць такім укладам, як жыве Данія, як жывуць літоўцы, напрыклад, з дыстанцыі, кожнаму там сваё. Вось, просто, да, камунізм атрымаўся зусім гаўняны, да, не тое, як бы, што хацелася б. Ну, Прышчэпаў для вас такі больш пазітыўны ці больш негатыўны? У тыя часы, здаецца, вот вы пра Прышчэпава сказалі. А той час, які для мяне... Ну, я не ведаю, можа на сённяшні час, як вот вы можете ацаніць не толькі яго, можа, тых людзей. Складаны быў час. Ацэньваць людзей, да, давайте, это, можна, не я. Слухайце, ну, быў цікавы час, мы, галоўнае, мы маем з яго взяць урокі. Ну, гэта ўсё 20-е гады вельмі цікавы час. Я думаю, што тут найлепшая спікерка ад нас памянутых людзей гэта Ганна Северынец, але сапраўды ён адрозніваецца ад усяго часу СССР. Ну, это не Веймарская рэспубліка, канешне, але багата чаго было магчыма, людзі былі апантаныя верай тое, што яны робяць. Да, ну, пакуль была нацыяналізацыя, гэта вся БССРія чыталася, ну, даволі пазітыўна, людзі будавалі краіну. Ну, як іх ацэньваць, это вялікае пытанне. Але, ну, людзі верылі ў камунізм, такая ж частка ёсць украінскіх інтэлігентаў, украінамоўных, якія ў 20-е, яны за СССР душой і целам, потым просто всіх пачалі страляць у 30-м, да, палітыка змянілася. У тым часе вот хацелася б пабываць. А стаўленне, ну, людзі рабілі, што маглі ў тых умовах, у якіх маглі. Абсалютна шчыра. З іх вельмі багата патрыётаў сваёй зямлі, не СССР, а Беларусі, Украіны. Ну, а што мы маем іх назваць слепымі і сказаць, вось вас потым пастралялі, ды не. Была такая умова. На той момант яны маглі для Беларусі быць карыснымі хаця б так. То дзякуем за гэта. Дзякуем за гэта. Прошу, вы так просто сказалі. Ацэньваць людзей. У меня вот такое, пробачьте, пытанне ўзнікла. Ну, трошки, да, таксама праацэньваць людзей. Ці варта адрозніваць асобу аўтара і яго творчасці? Гэта не адасабляецца, таму што ведаю, ну, вось пасля падзей Беларусі, там, пасля вайны ва ўкраіне многія людзі, ну, яны не могуць слухаць тых музыкаў, якіх яны слухалі. Яны не могуць чытаць творы тых аўтараў, якіх чыталі. А хтосьці кажа, ну, трэба абасабляць. Творчасць гэта адно, асоба гэта другое. Для вас вось як гэта? Ну, это все звязано, конечно. И все авторы, которые кажут, что не связано, они, конечно же, брешут. Просто это есть специальные люди, филологи, биографы. И это зручная целым речь, быть творцем, ты кажешь. Ну, мне, пробачьте, тяжко, як усім рефлексовать про самого себе. Безумоўна, у творчасці аўтар бачны. Ён там выражаецца просто троху інакш. Пытанне, ці яно вам трэба. Я просто прашу і тое, што я там жартаваў пра Чарнуху, пра пытанне, ці ўжо прадаваць хату ў Менску, ці не. І я так стараюся ставіць. Ну, ёсць, напрыклад, некаторыя людзі, з кім я не дуже імкнуся знаёміцца, я іх цаню як аўтараў.
Вот ёсць твор, напрыклад, і ён мне каштоўны. Вось гэтыя штукі там пайти півка папіць абавязкова. Ну, все мае быць неяк арганічна. Я не хачу, можа, і расчаравацца ў кімсьці, можа, нехта быў бы расчараваны ва мне, са мной больш шчыльна пазнаёміўшыся. Я часта абіраю проста цаніць, калі мне падабаецца творчасць. Таму, ну, спецыяльны жанр такі, ведаеце, аналізаваць біяграфіі, глядзець, як што было звязана, але, канечне ж, сувязь ёсць, і все кнігі, якія аўтары пішуць, яны пішуць пра сябе. Просто гэта вельмі складана декадировать, як бы насамрэч расчытаць. Ну, не, ёсць людзі, якім гэта падабаецца, гэтым займацца, можа быць. Пра некаторых мне цікава даведацца, пра кагосьці. Мне цікава проста іх творы, дзякую ім, што яны ёсць. Ведаеце, мне было такі цікавы факт. Я перад сустрэчай таксама загугліла там у Вікіпедыі, прачытала пра вас. І там пра музычную творчасць было, што ў якім-то там годзе, я не ведаю, 2015 ці якімсьці там, што у вас быў нейкі сумесная творчасць з рэперам Сярогай. І я падумала, вось, калісьці была сумесная творчасць, а потым вы перакладаеце пра яго прататып у кнігі «Свінь». Слушайте, да. Ну, глядзіце, да, ну, да, быў такі проект даволі цяжкі, такі рэп-кор, туфлігну. Трэба сказаць, што тады Сергея Васильевича яшчэ не паплавіла. Праўда, жыў тады ў Харкаве, і ён там расказваў журналісткам СТВ, падыходзь, знаеце, гламурныя, ну, даволі гламурных каналаў, і чалавек расказваў, ідзе ў краіне вайна, вы разумееце, што такое. Ну, людзі змяняюцца, праўда. В той момант была гэтая супраца, таму што, ну, такой ваты в галаве там не было. Это стало пазней. Вось, ну, гэта прыкра. Ну, што рабіць, знаеце, памёр і памёр. Але да, быў такі цяжкі праект. Адзін канцэрт запісаў некалькі песняў. Ну, это гомельская вся дыаспора, мы все, як бы, творчыя гэта колы, мы все былі цесна пераплеценыя. Да, я працаваў калісьці ў кампаніі Ціхановскага яшчэ даўней, я не знаю, ўжо за дофіга таму. І, напрыклад, я не быў дуже здзіўлены, калі Сергей там, ну, троху здзіўлены, а трохі не здзіўлены. Калі ты бачыш, як сабе чалавек там у бізнесе паводзіць, як ставіцца да людзей, што ёсць нейкія каштоўнасці, а не толькі бабла заработаць. Окей, ну, то бок я не быў дуже здзіўлены, калі гомельскі бізнесмен Ціхановскі займаўся палітыкай, таму што, да, я працаваў у яго кампаніі. Да, правда, дуже давно, ну, гомельскія байкі пачаліся, вы просто там про Серегу, давайте же про Ціхановскага, вы можете Ціхановскага бачыць там у некаторых кліпах Серёгі, напрыклад, тому што Ціхановскі багата здымаў ім студыя Компас там. Вот. Ну, ядро, карацей, крэатыўных людзей з Гомеля, оно даволі вузкае, і мы все паміж сабою дуже перасякаемся. Ці, напрыклад, ну, вы ж ваш земляк па эміграцыі Шкляров, да, палітолог, які сядзеў у Беларусі, колькі, ён же найлепшы сябра Серёгі, яны разам вучыліся в Нямецчыне, і паглядзіце, што стала, адзін сядзіць, і яго выпусцілі толькі таму, што амерыканскі пашпарт, да, і жонка мае дэп-статус, і таму дзярждэп так это змог, а другі спявае, як бы, сёння для Лукашэнкі песні, вось такія штукі. Карацей, гомельскія байкі. Нам трэба прапанова. У вас там у Варшаве Дзень Гомеля, трэба зрабіць нам онлайн, сабраць усіх з Гомеля, хто з іншых краін, і зрабіць такі наш свой гомельскія байкі праект. Дакладна. Гомельскія байкі, ну да. Вось, ну, я бачу, да. Тому што, ну, дзякую яшчэ раз. Пра беларускую мову задам. Вось. И про поэзию одночасово. Я вот ведаю, что для одних поэзия это способ, например, выказать самого себе. Для когосьці поэзия это инструмент разумения там святла, жыцця, свету. Вот что для вас поэзия и чему белорусская мова? Я задаю это питание усім вот поэтам, за якіх я сустракаў за апошні час. Ці ёсць у вас адчуванне? Вот якое у вас адчуванне? Ці выбралі мову, ці мова выбрала вас? Мой гэты шлях, ну, вот я шчаслівы, калі тут ёсць людзі, якія выраслі ў натуральным беларускамоўным атачэнні. Ну, ёсць статыстыка, і мы ведаем, што гэтых людзей абсалютная меншасць, і гэта прыкра.
Мая історыя гэтага яна пачалася. Мяне бацькам не далі мяне назваць у саюзе яшчэ, да, не далі запісаць імя Алесь у пашпарт. Эта історыя мне адбывалася ў пубертаце, калі на мяжы 16годдзя і атрымання пашпарта я быў проста па-людскі гэта максімальна вкурблены, што нейкія улады, нейкай краіны, якой ўжо няма. Ну, я жыў да 16 гадоў як Александр запісаны, я тады там пісаў заяву, і проста для мяне было важна вярнуць сваё. І тут няма вялікага пафаснага месседжа. Вось гэта, ну, тебе бацькі хацелі назваць, ім не далі тебе назваць. Ну, это ж злачынство, это крадеж. Тебе хочется просто себе это вернуть, просто быть собой. Вось. І недзе там разам з першым каханнем беларуская мова была абраная пад уплывам, ну, дзякуй добрым людзям гомельскім, творчым, не творчым, ну, там быў такі моладзевы цэнтр гард, усім гэтым актывістам. Без іх гэтага ўсяго не адбылося. І это было на той момант натуральна. Ну, я не рэфлексаваў так аж на глыбока. Мы робім некаторыя выбары падсвядома. І ваше пытанне пра мы выбіраем, ці яна, ну, я думаю, што мы выбіраем аднаго, і гэта працэс, і гэта праца. І гэта вялікая праца, і я спазнаю сябе, і я ну, скажу так, я рады, што мова мяне дагэтуль не кінула, бо я не быў самым яе найлепшым менеджерам. Ну, у меня багата прэтэнзій да сябе. Я могу фокусавацца толькі на тым, што я могу зрабіць. І гэта глыбіня і важнасць. Вы ўжо прабачце, раз просто часам, праўда, ты не можаш до конца асэнсаваць некаторыя рэчы. Я ведаю, што дакладна яна грае вялікую роль у маім жыцці. Я глыбока, я не до конца сам разумею, якую, але нам мне падабаецца. І гэты свет адкрыццяў вельмі цікавы, вельмі цікавы. Таму гэты выбар наш узаемны, я ім рады. Я, напэўна, інакш быць не магу. Дзякуй. Дзякуй шчыра за вам, Ірына, вам, Юрась, вам, Інкей, всім, хто быў, хто зайшоў, за размову, за гутарку, за нагоду падумаць, вось, і агучыць свае думкі. І рады, што яны ну, карысныя, можа, чымсьці. Вось, таму будзем бачыцца часцей. Вялікі вам, вялікі шчыры дзякуй. Добрай вам заакеанскай нядзелі, у каго раніца, на розных, у кагосьці таксама ўжо не так і рана. Вось, у Варшаве тыдзень падыходзіць да канца. Дзякуй, што мы сёння вось правялі разам гэты час. Мне было цікава падумаць з вамі разам. Я проста мысліў у адкрытым рэжыме, ніколькі не крывячы душой. Дзякуй, што вы гэта справакавалі. Таму ўсіх вас абдымаю. Вось, спадзяюся, калісьці развіртуаліцца.